Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі і працягнем абмеркаванне з нашым гостцем, гісторыкам і палітычным аглядальнікам Александром Фридманом. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Спадар Александр, давайте мы з вами пачнем з вынікаў армянскіх выбараў. Неяк так склалася, што мы з вами яшчэ гэта не абмяркоўвалі, хаця я ведаю, што вы ўжо на гэтую тэму у сваім стрыме, на сваім YouTube-канале, так сказать, такой аналіз гэтага ўсяго рабілі. Дарэчы, ответим за мир, адкажем за свет. Ёсць спасылачка на YouTube-канал спадара Александра у нас у апісанні да гэтага стрыма, так что заходзьте, подписывайтесь, будзе цікава, сам гляжу і вам раю. Спадар Александр, так все ж таки, чаму да гэтых парламенцкіх выбараў у Арменіі, здаецца, далёкая краіна, невялікая краіна, пры ўсёй павазе і да армян, і да іх дзяржавы, але ўсё ж таки здавалася б, унутраная іх справа, парламенцкія выбары. І такая увага да іх была прыцягнута вельмі шырака з абсалютна розных краінаў. Нават Лукашенко з гэтай нагоды выказваўся і свае рэфлексіі даваў. З чым гэта звязана? Мне падаецца, што ключавы фактар у гэтым кантэксце быў відавочна расійскі, таму што менавіта гэтая нервовая, завышаная, перабольшаная рэакцыя з боку Расійскай Федэрацыі на крокі армянскага кіраўніцтва, на заявы армянскіх кіраўнікоў, на тыя саміты ў еўрапейскім кантэксце, якія ў Арменіі праходзілі, што вось уся гэтая расійская рыторыка, яна прыцягнула дадатковую увагу. Так, Пашынян рабіў пэўныя заявы знешнепалітычнага характара і наконт інтэграцыі магчымай у Еўропу і далейшыя стасункі з Расіяй. Гэтыя заявы расійскі бок занепакоілі, хаця насамрэч нейкай рэальнай перспектывы для інтэграцыі Арменіі ў еўразвяз у бліжэйшым будучым яе няма. І гэтая пераарыентацыя армянскай знешняй палітыкі, я хутчэй бы казаў не столькі пра пераарыентацыю, гэта хутчэй дыверсіфікацыя. Яны ж не кажуць пра тое, што вось яны жадаюць увогуле перасэнсаваць цалкам стасункі з Расіяй. Яны ж не кажуць, што яны жадаюць вось тэрмінова выйсці з расійскіх інтэграцыйных праектаў. Не, там рыторыка была такая, сітуацыя зараз геапалітычная іншая, шчыльная, асабліва ў галіне бяспекі і ў іншых накірунках супрацоўніцтва з Расіяй была звязана з карабахскім канфліктам, з тым, што Расія разглядалася ў якасці такога пэўнага гаранта таго, што Карабах застанецца армянскім. Зараз сітуацыя змянілася, зараз Арменія ідзе на паляпшэнне стасункаў з Турцыяй, на нармалізацыю стасункаў з Азербайджанам, то бок патрэба ў гэтай арыентацыі татальнай на Расію рабіць усё, што жадае Расія, прыслухоўвацца да Расіі іншае, менавіта тое, чаго і жадае Расія, у гэтым патрэбы няма. Таму ў сённяшніх, зыходзячы з сённяшніх умовах, Арменія жадае перасэнсаваць сваю палітыку, і развівацца ў розных напрамках. То бок сябраваць з еўразвязам альбо сябраваць са Злучанымі Штатамі не азначае разарваць стасункі з Расіяй. Вось такая была рыторыка Пашыняна. Адказ Масквы быў досыць нервовы адразу. Яны пабачылі ў гэтым здраду, яны пабачылі тут крокі ў антырасійскім накірунку, і пачалася гэтая агрэсія супраць Пашыняна, пачаліся гэтыя атакі. І для Пашыняна гэта было досыць добра, ў прынцыпе, бо ён мог будаваць сваю далейшую дзейнасць менавіта ў прадвыбарчую кампанію на супрацьпастаўленні. Вось ёсць прарасійскія партыі, якія цалкам арыентуюцца на Расію, якія залежныя ад Расіі, а я не збіраюся цалкам з Расіяй парываць, але я хачу праводзіць незалежную і розную палітыку. Так што Расія ў гэтым сэнсе Пашыняну толькі дапамагла. І калі браць цікавасць да армянскіх выбараў, то на захадзе яе было куды менш. У Еўропе так сачылі, гэта не было такой ужо вялікай
гэтай тэмы. Еўрапейскія кіраўнікі аператыўна адрэагавалі, і яны бачаць у выніку гэтых выбараў свой поспех. Гэта і ёсць поспех, бо прарасійскія сілы, якія відавочна сябе пазіцыянавалі як прарасійскія, яны пацярпелі паразу на гэтых выбарах. Пашынян застанецца ва ўладзе, і гэта, канешне, поспех, прычым поспех у краіне, якая актыўна ўдзельнічае ў самых розных расійскіх інтэграцыйных праектах. Тут розніца ёсць грунтоўная, напрыклад, паміж Малдовай і з пункта гледжання Еўропы і Арменіяй. Бо Малдова — гэта краіна, якая арыентуецца на захад. У выпадку Малдовы захад мог толькі прайграць, калі б сілы антыеўрапейскія, альбо якія хутчэй крытычна ставяцца да Еўропы, прыйшлі ў Малдове да ўлады. Гэтага не адбылося. У выпадку Арменіі хутчэй еўразвяз мог толькі здабыць. Ну і ён урэшце здабыў, што прыйшлі да ўлады сапраўды тыя сілы, не прыйшлі, засталіся ва ўладзе тыя сілы, якія дэкларуюць пра еўрапейскі вектар армянскай палітыкі. У Расіі ўсё гэта ўспрымаецца праз прызму ўласнага канфлікту з Еўропай і праз прызму вайны ва ўкраіне. Ну і таму была і адпаведная рыторыка з расійскага боку. Калі ўзяць Лукашэнку, Лукашенко далучыўся да расійскай рыторыкі, відавочна, ён жа саюзнік Расіі, як яму не далучыцца да расійскай рыторыкі. Тут яшчэ ёсць і асабісты чыннік. Ягоныя асабістыя дрэнныя стасункі з Пашынянам, якія агульна вядомыя. Вось гэта прывяло до таго, што армянскія выбары у беларускай дзяржаўнай прапагандзе асвятляліся асабліва агрэсіўна і асабліва у антыпашынянаўскім накірунку. Калі ўсё ж таки казаць пра тое, што Расія не засталася незадаволеная таким выбарам, геапалітычным выбарам далейшага свайго шляху армянскім народам, якой рэакцыі можна чакаць далей? Яны там ужо выказаліся, пэўныя там выказванні ў гэты адрас былі, але далей чаго чакаць, якіх рэакцый, якое дзеянне? Таму што былі шмат пагрозаў пра тое, што і тавары вашыя не змогуць у нас прадавацца, і зарабляць грошы вы тут не зможаце, і працаваць не зможаце, і яшчэ там халера ведае, што там, чым там толькі не пагражалі Арменіі. Што будзе? Па-першае, я не ўпэўнены, што насамрэч Арменія вызначылася. Пашынян карыстаўся гэтай рыторыкай для таго, каб перамагчы на выбарах праеўрапейскай рыторыкі, бо ён ведае, якія настроі ў армянскім грамадстве, якія звычайна былі ў армянскім грамадстве. Гэта арыентацыя ў бок Расіі, удзел у расійскіх інтэграцыйных праектах, ён жа быў з пункта гледжання Арменіі, большасці, напэўна, армянскага насельніцтва справай вымушанай. Бо ў тых умовах, калі Арменіі прыйшлося ў 13-м годзе выбіраць, у 14-14 годзе выбіраць паміж інтэграцыяй у Еўропу, то бок там же таксама была дамова аб асацыяцыі распрацавана паміж Арменіяй і Еўразвяза. З аднаго боку яна была, а з другога боку быў вось імкненне Расіі зацягнуць Арменію, напрыклад, у той же Еўразэс, у сваё эканамічнае аб'яднанне. Калі Арменія тады мусіла вырашаць, у адрозненне ад Украіны, у рэшце рэшт, яна зрабіла выбар на карысць інтэграцыі ў расійскі бок. Гэта быў выбар вымушаны, бо яны для сябе, яны зразумелі, яны сыходзілі з таго, што калі яны зараз ад Расіі адвярнуцца, калі яны ўходзяць у Еўропу, тады яны застаюцца ў будучыні сам-насам з Азербайджанам і Турцыяй, і захаваць армянскую прысутнасць у Карабахе будзе вельмі складана. Таму яны прагматычна вырашылі, хочаш не хочаш, на каго нам тут рабіць стаўку, калі не на Расію, ідзем у гэтае аб'яднанне, будзем спадзявацца на тое, што Расія нас у гэты момант не кіне, як кажуць там розныя армянскія эксперты, палітыкі. Спадзяванне не тое, што Расія не кіне, а тое, што Расія не дапусціць той сітуацыі, у якой Азербайджан паспрабуе вырашыць карабахскае пытанне сілавым шляхам. Як мы бачым, яны памыліліся. Азербайджан вырашыў гэтае пытанне сілавым шляхам, Арменія прайграла у рэшце рэшт, а Расія засталася ў становішчы па-за гульні і проста назірала за гэтай сітуацыяй, не зрабіла фактычна нічога, каб дапамагчы захаваць армянскі статус альбо армянскую прысутнасць у Карабахе. Зараз выбары прайшлі. Пашынян перамог.
ці сапраўды ён працягне гэты знешнепалітычны курс, наколькі актыўна ён будзе, гэта для мяне адкрытае пытанне. Я бачу, што перш за ўсё ён выкарыстоўваў яго для перамогі на выбарах. А ў далейшым можа ён быць гэты той же самы курс вельмі прагматычны. Пашынян же дэманстраваў свой прагматызм. Нават калі ён прыйшоў у 18 годзе, калі не памыляюсь, была армянская рэвалюцыя, ён прыйшоў да ўлады, ён же не змяніў карэнным чынам знешнюю палітыку Армении, нягледзячы на тое, што ён заўсёды быў праеўрапейскім палітыкам. Ён заставаўся ва ўсіх гэтых расійскіх інтэграцыйных аб'яднаннях. Пачуваў сябе вельмі неўтульна, бо ўсё ж такі Пашынян чалавек з дэмакратычнымі поглядамі, а расійскія праекты гэта праекты аўтакратаў. Што АДКБ, што Еўразэс, ну хто там сядзіць? Там няма дэмакратычна абраных палітыкаў, там няма палітыкаў з дэмакратычнай легітымацыяй. І Пашынян ён быў сярод Путіна, Лукашэнкі і іншых, канешне, выключэннем. Але ён жа прысутнічаў, усё рабіў. Магчыма, і зараз курс будзе досыць прагматычны. Думаю, якраз такі яны і будуць спрабаваць тлумачыць Расіі, што не трэба тут ужо так Расіі хвалявацца, нічога страшэннага не адбылося. Мы не адмаўляемся ад супрацоўніцтва з вами. Нават пакуль пытанне пра тое, каб расійскія войскі, якія знаходзяцца ў Арменіі, каб яны пакінулі Арменію, гэтае пытанне пакуль сур'ёзна не стаіць. Но Расія, як заўсёды, рэагуе нерацыянальна у постсавецкай прасторы, эмацыянальна. Замест таго, каб нейкім чынам паслабіць сваю рыторыку, зразумець, што прыйдзецца, хочаш не хочаш, прыйдзецца працаваць хутчэй за ўсё з Пашынянам, яны зрабілі стаўку на адваротнае. На абразы, на правакацыі, на фейкі супраць прэм'ер-міністра Арменіі, ну і на вось гэты ціск. Прычым ціск, эканамічны ціск, ну гэта ж не працуе, гэта вядома. Калі паглядзець гісторыю выбараў на постсавецкай прасторы, кожны раз, калі Расія імкнулася кагосьці прывесці да ўлады, камусьці дапамагчы з дапамогай пагрозаў, ціску, што вось газ у вас будзе зусім іншы, як будуць кошты, і вашыя тавары не пойдуць на расійскі рынок, і іншае. Ну хіба ж гэта Расіі нешта прыносіла? Не, яны, мне падаецца, не разумеюць альбо не жадаюць выйсці з гэтай парадыгмы і спрабаваць размаўляць нармальна, размаўляць канструктыўна, дасягаць там нечага супольнага. Не, яны імкнуцца вось па гэтай старой традыцыі, бо з пункта гледжання Крымля, там Пашынян, Лукашенко, Такаеў, гэта ўсё не незалежныя кіраўнікі, не партнёры, з якім трэба размаўляць, а васалы. Ну вось калі ты вядзеш, вось з васаламі вядуць сябе менавіта так. З васаламі, калі васал выходзіць з падчынення, то ў гэты момант з васалам не размаўляюць, на васала пачынаюць ціснуць. Ну і чаго дасякаюць? Пашынян не васал. І Арменія не жадае быць больш расійскім васалам. Ну там армяне зрабілі той выбар, які зрабілі. А Расія будзе працягваць у гэтым накірунку. Хутчэй за ўсё, там будзе ад Расіі, Расія будзе рухацца ў напрамку абвастрэння, ну а Пашынян будзе імкнецца гэтую сітуацыю залагодзіць, бо сапраўды шкоду Расія можа нанесці, эканамічную шкоду, можа нанесці сур'ёзную. Нават у гэтым пытанні, я думаю, што гэта не фатальна. Гэта непрыемна, но гэта можна вытрымаць. То бок, умоўна кажучы, такога, ну, хай сабе і не рэзкага, но але такого упэўненага, плаўнага паварота ў іншым кірунку пакуль што назіраць не будзем. То бок будзе пакуль што ісці развіццё сітуацыі так, як і было апошнім часам. Ну, залежыць, канешне, ад таго, як актыўна будзе дзейнічаць Пашынян, што яму будуць прапаноўваць ягоныя еўрапейскія партнёры. Думаю, асабліва нічога яны яму прапанаваць сёння не могуць. По рэальнай перспектывы уступлення Арменіі ў еўразвяз на дадзены момант няма, і калі па шчырасці і сур'ёзнай цікавасці, такой ужо велізарнай цікавасці менавіта для Арменіі у гэтым рэгіёне ў еўразвяза таксама няма. Гэта прыемна з пункту гледжання Еўропы, тое, што там адбываецца, прыемны вынік, прыемныя дэмакратычныя тэндэнцыі,
якія у Арменіі прысутнічаюць. Гэта ўсё з пункта гледжання Еўропы добра, але адно сказаць вельмі добра, нам падабаецца, што вы там робіце і як вы гэта робіце, а іншая справа, ну сапраўды там нешта канкрэтнае зрабіць. Я пакуль не бачу, чтобы яны маглі, а галоўнае не столькі маглі, а нават жадалі зрабіць такое нешта ў гэтым напрамку. Што тычыцца России, ну яны других методаў не ведаюць, і я не думаю, что раптам вось гэта будзе такое, бо яны вывучаць гэты іспыт, яны зробяць выводы з гэтага іспыту і пераасэнсуюць сваю палітыку. Думаю, не пераасэнсуюць. Так что будуць працягваць ціснуць, но і гэта можа прывесці да зусім іншай дынамікі. Але вось нейкіх таких радыкальных крокаў, што вось Арменія раптам скажа: усё, сышлі мы з гэтых расійскіх праектаў, і хай расійскія войскі тэрмінова цягам там, не ведаю, месяца, 2 месяцаў, 3 месяцаў пакідаюць Арменію, думаю, гэтага не будзе. Ну а з пункта гледжання России гульня не скончана. Яны будуць працягваць працаваць сваімі метадамі, сваімі звычайнымі метадамі. А ресурс на тое, каб России неяк спрабаваць выцягнуць, пакараць, вярнуць под свой уплыў, ну дарэчы, акурат такі агулам Россия мае ресурс, каб абвастрыць эканамічныя стасункі на фоне унутраных праблемаў, пытаецца Вожык Патрыёт. Ну, ресурсы, конечно, у них пэўныя ёсць. Арменія гэта краіна, якая моцна залежыць ад расійскага газа. Яна ўвогуле вельмі такая газифікаваная краіна. Яна залежная ад газа, і газ цалкам кантралюе Россия. Конечно, яны могуць узвінціць кошты, но хто яго ведае, як у гэтым выпадку павядуць себе, напрыклад, Азербайджан, Турцыя і іншыя краіны. Іран, які, дарэчы, таксама вельмі важны гулец у гэтым рэгіёне. Магчымасці зрабіць Арменіі непрыемна у России ёсць, но пытанне хутчэй у тым, а што гэта можа прынесці? Ну што, няўжо яны сапраўды вераць у тое, хаця яны, напэўна, вераць, што можна вось таким вось шантажом і іншымі справамі прымусіць да сябе станоўча ставіцца. Не то, што станоўча ставіцца, в прынцыпе, і нельга ж сказаць, што Пашинян праводзіў такую ўжо антырасійскую кампанію. Арменія ж у шэрагу тых краін, дзе стаўленне да России досыць прыязнае. Но паспрабаваць яны могуць. Ну, маглі зрабіць усё куды інакш. Маглі спрабаваць размаўляць, маглі не ісці на гэтую вербальную канфронтацыю, маглі не ісці на ціск, тое, што яны зрабілі падчас выбараў. Ну, відаць, яны былі ўпэўнены ў тым, што яны могуць такімі мерамі кансалідаваць прарасійскі электарат, дапамагчы прарасійскім партыям і рухам, якія ўдзейнічалі ў гэтай кампаніі, магчыма справакаваць эканамічныя праблемы, ну і выклікаць пратэсты супраць гэтых выбараў. Пакуль нічога гэтага не адбылося. І ў гэтым сэнсе гэта сапраўды цікавы прыклад. І гэта ўжо ж не першы прыклад. Гэта ўжо ізноў жа гэта параза на постсавецкай прасторы для России, параза ў шэрагу іншых. І яна показвае, што тыя метады, якія выкарыстоўвае Россия, яны не працуюць, і у розных краін атрымліваецца ісці сваім шляхам. Но ізноў жа, я бы не пераносіў адразу гэта на беларускую глебу. Бо ўсё ж таки стаўленне да Беларусі і да Арменіі, нягледзячы і на культурную блізасць, і на рэлігійную блізасць паміж Арменіяй і Расіяй, нягледзячы на вялікую армянскую дыяспору у Расійскай Федэрацыі, но ўсё ж таки стаўленне да Арменіі яно іншае. Арменія з пункта гледжання Крамля гэта армяне не рускія, армяне не расіяне. Арменія гэта краіна, якая павінна знаходзіцца пад расійскім кантролем, пад расійскім уплывам. Вось гэта галоўны чыннік расійскай палітыкі ў адносінах да Арменіі. Калі мы возьмем Беларусь, то тут зусім іншая сітуацыя, як, дарэчы, Украіну. Гэта не толькі тыя тэрыторыі, якія павінны з пункта гледжання Масквы знаходзіцца пад кантролем Расійскай Федэрацыі, яны з'яўляюцца для Пуціна у
часткай вось гэтага званага рускага мира. Гэта неад'емная частка. Калі з твайго кантролю сышла, умоўна кажучы, Малдова альбо Арменія, гэта вельмі непрыемна. І ты будзеш, яны гэта і робяць, прымаць розныя крокі, каб вярнуць іх пад свой кантроль. Калі з-пад твайго кантролю сыходзіць, напрыклад, Украіна альбо Беларусь, тое, што ў прынцыпе з'яўляецца часткай России с пункта гледжання Путина, я падкрэсліваю, з пункта гледжання Путина, то гэта тут ідзе рэакцыя зусім іншая, ідзе рэакцыя радыкальная. Вось в этом гэта мы бачым. Калі вы мяне спытаеце, ці магу я себе уявіць там нейкую военную аперацыю России супраць Армении, ну гэта ўвогуле цяжка рэалізаваць. Ну хаця, што значыць цяжка? Расійскія войскі там же прысутнічаюць, але ўсё ж таки ўсё роўна іх хутчэй за ўсё не хопіць для таго, чтобы там нешта сур'ёзнае арганізаваць. Але вось такога кшталту, вось, каб яны распачалі вайну, каб паставіць Арменію пад свой кантроль, хутчэй не. Ну а Украіна мы ўсё бачым. Вы закранули тэму ўсё ж таки Беларусі у гэтым нашым армяна-расійскім пытанні, і я чуў такое меркаванне, што ў прынцыпе вось той шлях, тыя дзеянні, тая стратэгія, якую абрала Арменія па вот такому паступоваму, але так упэўненаму адыходу з-пад расійскага кантролю, гэта как бы такая прыклад для беларусаў, што вот можна будзе дзейнічаць таким же самым чынам, калі будзе акно магчымасцяў. Ці магчыма будзе, на ваш погляд, скарыстацца таким досведам армяну? Ці падыдзе ён для нас? Хутчэй не. Хутчэй не, па-першае, таму што ўсё ж таки гэта іншы кантэкст, гэта не пры ўсей, не хочу нічога, не хочу прынізіць нейкім чынам значэнне Арменіі, але ўсё ж таки гісторыя з Беларусю, яна для Расіі зусім іншая. Арменія, яшчэ раз падкрэслю, не ўспрымаецца як неад'емная частка Расіі з Крамлём. Яна ўспрымаецца як тая тэрыторыя, якую Крэмль павінен кантраляваць. То бок значэнне Арменіі, ну гэта ўзровень, не ведаю, Грузіі, гэта ўзровень Малдовы, напэўна. Гэта можа, ну таксама ўзровень краінаў цэнтральнай Азіі, дзе, дарэчы, у Расіі з кантролем атрымліваецца куды горш, чым Расія жадала, асабліва ў тым жа казахстанскім выпадку. Что тычыцца Беларусі, то я думаю, у выпадку Беларусі у сённяшніх умовах, давайте возьмем сённяшнія умовы, у Крамлі знаходзіцца Путін і Расіі кіруюць тыя людзі, якія кіруюць. Будзе іншае кіраўніцтва, магчыма, і зменіцца сітуацыя. Калі мы сыходзім з сённяшніх, менавіта з сённяшніх рэалій, то мне падаецца, што пры любых зменах у Беларусі, якія пайдуць не ў дрэнным для Расіі накірунку, і зноў жа мы разглядаем сённяшнюю сітуацыю. Няма форс-мажору. Гэта не тая сітуацыя, калі у Пуціна велізарныя эканамічныя, палітычныя, ваенныя і іншыя праблемы, і яму відавочна не да Беларусі. Давайте уявім сабе, што ў Беларусі пачынаюцца зноў нейкія змены. Гэта абсалютна тэарэтычна, я зараз разважаю. Нешта кшталту 20-го году, у тых ці іншых умовах. Но з тым вопытам, які Расія за апошні час атрымала, і з вопытам Малдовы, і з вопытам Арменіі вельмі цяжка ўявіць, што Путін будзе проста сядзець і назіраць за сітуацыяй. У 20-м годзе, дарэчы, калі ў 20-м годзе былі ў жніўні і далей былі падзеі, былі пратэсты ў Беларусі, шчыра кажучы, тады, калі я назіраў за пратэстамі, я не быў увогуле ўпэўнены, што нейкае ўмяшанне Расіі, прычым такое ваеннае ўмяшанне, што яны могуць увайсці і могуць дапамагчы Лукашэнку там задавіць пратэсты, калі што. Я не думаў, што Расія будзе паводзіць сябе такім чынам. Тут я памыляўся, мне падавалася ўсё ж таки расійскія ўлады, расійскі рэжым
сцэнарием падаваўся больш прагматычны. Якраз мяне перад вачыма і ў іншых, хто жадалі якраз таки быць аптымістамі у 2020 годзе, быў прыклад Арменіі, бо зноў жа прыход Пашыняна да ўлады гэта тое, што Расіі не спадабалася, увогуле не спадабалася, но яны ж усё ж таки звыкліся з Пашынянам і працавалі з ім, нягледзячы на тое, што ён таму ж Пуціну быў абсалютна непрыемны. І ў мяне ў 20-м, бо зноў жа, чаму яны з ім звыкліся, бо ніякай антырасійскай рыторыкі альбо жадання пакінуць расійскія інтэграцыйныя праекты Пашынян не выказваў. Калі мы паглядзім у 20-й, вернемся ў беларускі 20-й год, ну, галоўныя кандыдаты таксама не выказвалі нічога, што вось мы тут разрываем з Расіяй, пакідаем расійскія інтэграцыйныя праекты, рухаемся на захад. Ну, знешняй палітыкі то фактычна ў беларускім 20-м годзе то і не было. І зноў жа тады мне падавалася, ну калі Лукашенко не ўтрымае ўладу, ну чаму ім у прынцыпе не прыняць беларускага, умоўна кажучы, беларускага Пашыняна, альбо Пашынян гэта не у гэтым сэнсе не абавязкова мужчына, конечно. Вось. Но як далей показалі падзеі, ну гэта было цяпер гэта відавочна, гэта было памылкова. Там калі зараз я ўпэўнены, што калі б у Лукашэнкі сапраўды узніклі сур'ёзныя праблемы, то і ягоная б улада захісталася і была рэальная пагроза, што рэжым Лукашэнкі ляснецца, яны б чакаць не сталі. Яны б адразу зрабілі ўсё незалежнае для таго, каб альбо ўмацаваць Лукашэнку, альбо прывесці да ўлады нейкую іншую сваю марыянетку. Так што ў гэтым сэнсе, калі яны будуць у больш-менш добрым стане там у Крамлі, то малаверагодна, што нейкае беларускае акно магчымасцяў спрацуе. Іншая справа, канешне, калі яны будуць у дрэнным становішчы, калі ў Пуціна проста не будзе рэсурсаў, і я шчыра кажучы думаю, што гэта на карысць Пашыняна, таму што ў Расіі тут узнікаюць такія праблемы зараз і эканамічна, і на фронте ва ўкраіне, што хутчэй за ўсё яны пра гэтую гісторыю з Пашыняном як пра дробязь забудуцца. Тут што там гэты Пашынян, калі сапраўды узнікаюць ўсё больш і больш сур'ёзныя праблемы ва ўкраіне. Ну да, і тут вот гэтая сітуацыя с нават не то, что там эканомікай, можа эканоміка яшчэ там будзе пэўны час там трымацца, але вось гэтыя праблемы з палівам, праблемы з пэўнымі нават у пэўных рэгіёнах, у тым самым Крыме з харчовымі прадуктамі, з усім астатнім выбіваецца ўсё больш і больш упэўнена вось гэтая нафтаструктурныя вось гэтыя і прадпрыемствы і газопроводы і ўсё астатняе. Больна гэта б'е, наколькі гэта ўсё ж таки можа паўплываць і прымусіць імперскую Расію паўбавіць свае амбіцыі. Ну, конечно, гэта балюча, гэта не фатальна, пакуль гэта ўсё на ўзроўні вельмі непрыемна, тое, што адбываецца, але зноў жа сітуацыя для Расіі, канешне, далёкая ад фатальнай. Фатальнай бы я яе не называў бы, гэта перабольшванне. З пункту гледжання заходняга, і вось яго, дарэчы, выказаў на выходных прэзідэнт, прабачце, Фінляндыі Александр Ступ у сваім інтэрв'ю з Neue Zürcher Zeitung. Гэта абсалютна такі лагічны погляд, прагматычны погляд. Глядзіце, Расія зараз у дрэнным стане, напэўна, самым дрэнным за апошнія месяцы. Давайте скарыстаемся гэтай сітуацыяй, давайте паспрабуем весці зараз перамовы. Бо зараз, гаворачы мовай Трампа, у Пуціна куды менш, ну, казары пэўныя ў яго ёсць, але іх не так шмат, конечно. І это відавочна, што іх не так шмат. І іншае пытанне, гэта ўсё лагічна, і Ступ сыходзіць з таго, што сітуацыя
сітуацыя ў Расіі будзе пагаршацца, але ці сыходзіць Путін з таго, што сітуацыя будзе пагаршацца. Путін разумее, што зараз весці перамовы з еўрапейцамі, па-першае, не жадаў ніякія перамовы з еўрапейцамі увогуле весці, но зараз, паколькі амерыканцы паступова з гульні выходзяць, з перамовы выходзяць, прыйдзецца размаўляць з еўрапейцамі, калі ўвогуле. Гэта ўжо непрыемна. Акрамя таго, гэта будуць не зусім не тыя перамовы, на якія Путін разлічвае, у якіх ён просто выйдзе сваімі патрабаваннямі, ну, можа, не ўсе на 100% ягоныя патрабаванні прымуць, ну, недзе там на 80, на 90%. Такога не будзе. І вось тут узнікае пытанне, а ці гэта тая сітуацыя, у якой Путін пойдзе на перамовы? Калі ён упэўнены ў тым, што сітуацыя для Расіі будзе толькі пагаршацца, як лічыць на Захадзе, што Расія будзе весці ў будучыні перамовы ўсё цяжэй і цяжэй, ну, тады мае сэнс лепш зараз весці перамовы, чым у іншай сітуацыі. А калі ён упэўнены ў тым, што ўсё ж такі, і ў гэтай вайне былі такія прыклады, калі б здавалася, вось, херсонская гісторыя альбо харкаўскі наступ Украіны, гэта былі вельмі цяжкія моманты для Расіі, да і правал расійскага наступу на Кіеў, канешне, гэтыя моманты былі, але за гэтымі момантамі прыходзілі іншыя, дзе вайна, можа, і не на 100% паспяхова ішла для Расіі, але дынаміка для Расіі больш-менш была станоўчай. Я падкрэсліваю дынаміка, бо ахвяры — гэта для Пуціна іншае пытанне. Для яго ахвяры абсалютна другасную ролю адыгрываюць. Таму я не выключаю, што ён сапраўды сыходзіць з таго, што зараз момант дрэнны, да, для Расіі непрыемны. Ён гэта рытарычна аспрэчвае, паказвае, што ўсё добра, ўсё выдатна, але, магчыма, у яго ёсць спадзяванне, што ўсё ж такі і з гэтай сітуацыі нейкім чынам выйдзем. Ну, добра, не хапае нам вайскоўцаў, не пажадана ісці зноў на мабілізацыю, ну, калі прыйдзецца, ну, пойдзем на мабілізацыю, атрымаем столькі вайскоўцаў, сколькі трэба. Так, у нас тут праблемы з узбраеннем пэўныя, украінцы тэхналагічна пайшлі наперад, ну, можа, нейкім чынам нам нешта атрымаецца. А можа, яшчэ і гэтыя пагрозы, звязаныя з ядзернай зброяй, выкарыстаем, іншае. Тут можна розныя варыянты прыводзіць. То бок, упэўненасці ў тым, што Пуцін таксама разважае як іступ, што лепш зараз дамовіцца, бо іншым разам можа быць горш, у мяне упэўненасці няма. І мне хутчэй такое адчуванне, што Пуцін адмятае гэтыя непрыемныя моманты і жадае думаць пра тое, што яму падабаецца. Ну, нейкім чынам, гаворачы класічнай мовай рускай літаратуры, на авось. Ну, якім жа атрымаецца нейкім чынам. Ну, добра, ну, пакладзем там яшчэ 200-300 тысяч вайскоўцаў. Ну і што? Гаворачы, тут уже можна прыгадаць Сталіна. Жанчыны наражаюць. Ну, вообще он сказал, бабы еще нарожают, но... я так... Вы вырашили быть политкорректным, но цитату менять не треба. Ну, да, маете рацию. Да. Спадар Александр, давайте тут трошечку еще іншую тему закранем. Недавний визит у Минска на сустрэчу с у тым ліку і з Лукашенком Хань Джена, намесніка Сі Цзіньпіня. Цитата Лукашенко, якую он сказал падчас сустрэчы с этим китайским чиновником: «Извините за нескромность, но смею сказать о том, что Китайская Народная Республика, руководство республики, даже если бы и хотело предъявить нам какие-то претензии, не смогло бы, потому что мы свято соблюдаем наши договоренности». Здавалася б, а з чаго раптам на пустым месцы казаць пра нейкія прэтэнзіі, якія, ну, там как бы нема чаго предъявлять, потому что, ну, как бы нема падстаў іх предъявлять. Ці ўсё ж таки ёсць што предъявіць? І менавіта для гэтага і прыехаў намеснік кіраўніка Китая, каб пэўныя прэтэнзіі там, ці, як піша Ігор Тышкевич, праверыць, як Лукашенко выканаў хатнюю працу, зададзеную яму Сі, і не вельмі ўсё добра ішло. То бок, як вы ацэньваеце, з чаго раптам гэтая рыторыка?
Фармулёўка яна сапраўды такая дзіўная. Яна дзіўная яшчэ і ў тым, што яна была ў публічнай прасторы. Што вось усё ж такі яна такая нетыповая сапраўды для тых размоваў, які Лукашенко вядзе з кітайскім кіраўніцтвам. І я магу сабе ўявіць, што праблемы сапраўды ёсць на еўрапейскім накірунку. Справа ў тым, што Кітай зацікаўлены ў Беларусі як у транзітнай краіне. А можна выкарыстоўваць аптымальна выкарыстоўваць з пункту гледжання Китая патэнцыял Беларусі як транзітнай краіны у тым выпадку, калі ў яе нармальныя, канструктыўныя, добрыя, не варожыя стасункі з суседзямі. Ну, гэтага на дадзены момант няма. Ну, можа вось Лукашенко ўжо чакаючы, што яго за гэта будуць папракаць, альбо там гэтая тэма будзе ўзнята, можа ён так у пэўным ступені пайшоў у атаку, каб сказаць не, гэта ўсё не важна, мы ўсё выконваем, для нас вельмі важныя гэтыя стасункі. Але наколькі я бачу, гэты візіт ён не быў такім надзвычайным. Гэта планавы працоўны візіт. Гэты кітайскі чыноўнік быў да гэтага ў Расіі. Потым ён заехаў на зваротным шляху ў Беларусь. Можа яшчэ куды паехаў, не ведаю. Вось. Так што нейкага авралу, чагосьці такога надзвычайнага я па шчырасці не заўважыў у гэтым візіце. Так і таких вынікаў не тому что шмат рабілі выснову, вось паглядзіце, ён прыехаў у Піцер на гэты эканамічны форум, хуценька там завярнуўся, акруціўся і нават аканчання яго не чакаў, а адразу з'ехаў, а ў Мінску ён ужо там 3 дні і з Лукашэнкам сустрэўся і са Снапковым сустрэўся і нешта там ходзіць, ездзіць, все выглядае. Ну і пачалі там нейкія шматзначныя высновы ці намёкі рабіць з гэтай нагоды, ці то бок ці ёсць чаго рабіць ці няма, што сапраўды цэлых 3 дні рабіць, калі там на Піцер суткі толькі патраціў. Ну, то ж быў эканамічны форум, ён папрысутнічаў. У яго на гэтым форуме была рэпрэзентатыўная функцыя. Ён прадстаўляў Кітайскую Народную Рэспубліку на гэтым форуме. Ну, а што тычыцца беларускага візіту, ну, магчыма, і была нейкая рэвізія гэтых усіх беларускіх праектаў, але ізноў жа на падставе той інфармацыі, якая ёсць, якая выходзіць, рабіць нейкія вынікі, што там з'явіліся нейкія праблемы толькі праз тое, што ён там некалькі дзён у Беларусі прабыў, я бы не стаў. Мне ўсё ж такі, калі адбываюцца вось такія сітуацыі, тут вельмі лёгка пайсці ў бок спекуляцыі. Бо сапраўды можа адбываецца нешта, што можа быць успрынята як надзвычайнае. А можа нічога надзвычайнага там не было, просто правялі гэтую рэвізію праекту. Магчыма, ён адпачыў пэўны час у Беларусі. Потом сустрэўся з Лукашэнкам і паляцеў. Так што пакуль інфармацыі яе замала, каб рабіць нейкія такія сур'ёзныя глобальныя высновы. Ці супакоіліся ўжо трошку на захадзе ў Еўропе вот с этой пагрозай з тэрыторыі Беларусі ад Пуціна і Лукашэнкі там разам, бо шмат было размоваў, якую там з-за тых тэзісаў, якія закінуў у свой час Зеленскі, ну і потым яны былі падхопленыя, хаця упалі на добрую глебу, бо шмат пра тое, што пагроза магчымая, казалася і да гэтага. Ну, ізноў жа, мы якраз у такой фазе зараз знаходзімся, калі ўкраінскі бок гэтую тэму асабліва не прасоўвае. Пачне Зеленскі зноў рабіць адпаведныя заявы, што там ідзе падрыхтоўка і гэтак далей, дык ізноў будзе гэтая тэма. Што тычыцца палітыкаў, сур'ёзных, буйных еўрапейскіх палітыкаў, дык хто выказваўся на гэтую тэму ў беларускім кантэксце і нешта рабіў? Гэта рабіў Эммануэль Макрон. Пэўную інфармацыю Макрон з Беларусі атрымаў. Ці быў нейкі візіт французскага прадстаўніка ў Мінск, ну, называлі Нікаля Лернера, кіраўніка знешняй выведкі французскай, ці сапраўды ён у Мінску быў, ці праводзіў перамовы з Лукашэнкам, што там яму Лукашенко сказаў, калі яны бачыліся, гэта ізноў жа нічога на гэты конт невядома. Гісторыя працягу не атрымала. Што зараз абмяркоўваецца у Еўрапе
еўрапейскай палітычнай супольнасці, ну сапраўды абмяркоўваецца тая сустрэча, якая была ў Стармера, Зяленскага, Макрона і Мерца у Лондоне, дзе яны абмяркоўвалі магчымыя перамовы з Расіяй. Гэтага было. Ну і другой ужо ўзгаданы мной артыкул, інтэрв'ю Стуба. Стуб там сапраўды выказаўся пра перспектывы расійскай агрэсіі супраць НАТО. Ён кажа там, што ён у гэтую агрэсію не верыць. Пра Беларусь, наколькі я разумею, там гаворкі не ішло, там ішла гаворка пра Расію. Ну, ягоная аргументацыя лагічная, але, шчыра кажучы, мяне асабліва не заўпэўнівае. Ён кажа, што, глядзіце, калі Расія, вось, чаго яны дасягнулі ва Ўкраіне, вы што, на поўным сур'ёзе лічыце, што яны пойдуць супраць НАТО пасля таго? Ну, і калі сыходзіць з таго, што НАТО сапраўды будзе адказваць, што НАТО будзе ваяваць на поўную, калі будзе гэтая агрэсія з боку Расіі, і калі сыходзіць з таго, што Расія таксама з гэтага сыходзіць, тады хутчэй не. А калі гаворка ідзе пра іншага кшталту правакацыі супраць краінаў НАТО, агрэсіі, там, маленькага маштабу, правакацыі, інша, то гэта па-ранейшаму магчыма. І колькі будзе працягвацца вайна ва Ўкраіне, столькі будзе заставацца верагоднасць таго, што сітуацыя можа абвастрыцца. З гэтай нагоды чарговыя мабілізацыйныя так званыя вучэнні, якія лаюцца ў Беларусі, гэта ўжо не першае, это просто, ну, как бы планавае, як любяць казаць, ці ўсё ж таки грамадства рыхтуюць? Гэта магчыма, гэта планавая, але гэта тое, што можа быць успрынята як непланавае. Ну, калі ў такой сітуацыі, як яна зараз ёсць, напружанай сітуацыі, калі ў Беларусі пачынаюцца нейкія падрыхтаванні, вучэнні іншыя. З аднаго боку, і тут я выкарыстаю аргументацыю Лукашэнкі. Лукашенко же кажа, ну чаго вы ад мяне ўсе жадаеце, мы рыхтуемся да вайны, бо вайна можа быць, і мы павінны падрыхтавацца да вось гэтай сітуацыі, калі яна такая будзе. Ці выглядае гэта лагічна? Ну, у пэўным сэнсе, канешне, выглядае лагічна, бо адпаведныя вучэнні адбываюцца і на тэрыторыі краінаў Балтыі, і на тэрыторыі Польшчы і іншыя. Але з другога боку, калі мы бачым, што адбываецца на фронце, якая ідзе эскалацыя, на чым баку знаходзіцца Лукашенко, і ўсё, што мы ў гэтай ужо вайне бачылі, хаця падзеі лютага і вясны 2022 году, калі ў Беларусі пачынаюцца нейкая такая падрыхтоўка, ну гэта можа быць успрынята адпаведным чынам, як падрыхтоўка да вайны, прычым не да абароны, як кажа Лукашенко, на ўсялякі выпадак, а да звычайнай вайны, для ўцягнення Беларусі ў вайну. Так што кожны раз, калі такія навіны будуць з'яўляцца, тыя людзі, якія прытрымліваюцца погляда, што вось-вось Лукашенко ўжо уступіць у гэтую вайну, альбо яго зацягнуць у гэтую вайну, яны будуць выкарыстоўваць гэта як аргумент і паказваць, ну вось глядзіце, тое, што адбываецца, гэта ж не дарэмна, гэта ж не проста так. Ну и коротко на завершение. Пришла информация, что прокурора Международного криминального суду Карыма Хана отхилили от посады. Ну а гэта менавіта той прокурор, які вынес, подпісаў это, як он называется, это самое, супраць Путина, ордер выпісаў на Путина, ну і мусіў разглядаць справа по злачынству рэжыма Лукашэнкі. То бок Лукашенко ізноўку падфарціла? Не думаю. Ну, гэта гісторыя, звязаная з Ханом. Гэта ж не тое, што гэта міжнародны крымінальны суд, гэта такая прыватная кампанія Карыма Хана. Вось Хан больш гэтай кампаніі не кіруе, і ўсё скончылася. Ну, конечно, не. У Хана былі даўно гэтыя праблемы, даўно гэта былі абвінавачанні, даўно ішла гаворка, што яго могуць адхіліць. Ну, вось зараз гэта адбылося. Я не думаю, што там нешта сур'ёзна, грунтоўна зменіцца. Той, хто прыйдзе на месца Хана, будзе зрабіць тое ж самае. Гэта ж апарат, гэта машына, якая працуе. А Хан, ну, гэта важная частка, але не галоўная. Не ўсё, зусім не ўсё там залежыць ад Хана. Там іншыя механізмы працуюць. Ага.
працэсы ідуць, як кажуць. Дзякуй вялікі. На сёння развітваемся. Я нагадаю, што з намі ў эфіры быў Александр Фрыдман, гісторык і палітычны аглядальнік, YouTube канал якога, адкажем за свет, я вам усім раю глядзець у той час, калі у нас са спадаром Александром няма эфіраў на YouTube канале Еўрарадыё. Але каб не пропусціць ні там цікавых размоваў і развагаў, подписывайтеся і на адзін і на другі YouTube канал. Ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, расширвайте. До сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.